Вітаем вас! У эфіры «Беларусь-3 навіны культуры». На календары 9 мая. Сёння дзень перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Віншуем вас з гэтым святам і жадаем ніколі не зведаць трагедыі, што перажыло чалавецтва больш за 70 год таму. А зараз пра тое, што чакае нас у гэтым выпуску. Выстава да 75годдзя вызвалення Беларусі ў прэзідэнцкай бібліятэцы. Фестываль «Паўночнае зянне» ў Мінску. Выстава гравюр Наполеона Орды ў Арменіі. Юбілей музея гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Па ўсёй краіне ладзіцца мноства святочных мерапрыемстваў, прысвечаных Дню перамогі. Толькі ў Мінску іх больш за 80. Фінальным акордам дня стане канцэртная праграма тэлепраекту «Плошча перамогі-2019». Яго сумесна рыхтуюць Міністэрства культуры, Мінгарвыканкам і Белтэлерадыёкампанія. Канцэрт пройдзе ў суправаджэнні прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам заслужанага артыста Рэспублікі Беларусь Віктара Бабарыкіна. Пачатак а 21 гадзіне. У абласных цэнтрах таксама праходзяць насычаныя праграмы святкавання Дня перамогі. На вечар гэтага дня запланаваны галоўныя мерапрыемствы. Так, у Гродні гэта будзе канцэрт каля кургана славы. У Магілёве выступленне узорна-паказальнага аркестра ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь слаўнай перамозе прысвячаецца. Ён адбудзецца на плошчы каля ратушы. У Мінску у прэзідэнцкай бібліятэцы адкрыта фотавыстава «Бітва за Беларусь». Яна прымеркавана да Дня перамогі і 75годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Тут прадстаўлены каля 60 экспанатаў. Адлюстроўваюць яны асноўныя этапы вызваленчай аперацыі на тэрыторыі краіны. Гэта ваенныя артэфакты з фонду бібліятэкі і асабістых калекцый, газеты-плакаты, раздаем фашысцкую гадзіну, перыядычныя выданні таго часу. Таксама будуць прадстаўлены касцюмы з кінастудыі «Беларусьфільм», што выкарыстоўваліся на здымках ваенных фільмаў. Заўтра ў Мінску стартуе традыцыйны фестываль кіно паўночных і балтыйскіх краін «Паўночнае зянне». Упершыню ён прайшоў у Мінску ў 2015 годзе. Сёлетні 5-й па ліку, на заўтра запланаваны 2 фільмы. Першым на экраны кінатэатра «Мір» выйдзе «Стужка Аноры». Гэта першы паўнаметражны грэнландскі фільм, дзе сцэнарыстам, прадзюсарам і рэжысёрам з'яўляецца жанчына. Убачыць гэтую гісторыю з адценнямі містыкі на фоне неверагодных краявідаў самага вялікага вострава можна будзе а палове на 6-ю. У вячэрнім сеансе можна будзе пазнаёміцца з незвычайным жыццём дзяўчыны па імені Ву. Гэта дакументальная стужка Таніслава Хрыстава пра маладую дзяўчыну, якая выкарыстоўвае ролевую гульню жывога дзеяння, каб уцячы ад рэальнасці. Усе фільмы ідуць на мове арыгінала з беларускімі субтытрамі. А зараз пра самыя значныя сусветныя прэм'еры бягучага тыдня, пра ўсе кінанавінкі ў нашым сюжэце. На вялікія экраны выходзіць драма Паўла Лунгіна «Братства». Падзеі фільма пераносяць нас у 1988 год, напярэдадні вывада савецкіх войскаў з Афганістана. Дывізію чакае пераход праз перавал Саланга пад кантрольным аджахедам. Справа ускладняецца тым, што ў палон да іх трапляе савецкі ваенны пілот. Карціна заснаваная на ўспамінах генерала Мікалая Кавалёва, які служыў у Афганістане. Фільм не ўслаўляе вайну. Мне падаецца, успрымаць вайну ўвесь час як святу пад барабанны бой проста амаральна, падзяліўся сваімі думкамі рэжысёр. Разам з тым у пракат выходзіць амерыканска-аўстралійскі трылер «Гатэль Мумбай. Супрацьстаянне». Гэта рэальная гісторыя страшнага тэракта ў Індыі ў лістападзе 2008 года, калі раскошны гатэль, які здаваўся апорай бяспекі, быў захоплены тэрарыстамі. У галоўных ролях Дэв Патэль і Армі Хаммер. Першы іграе афіцыянта, другі багатага госця, і абодва яны будуць супрацьстаяць злодзеям. Прэм'ера карціны адбылася летась на міжнародным кінафестывалі ў Таронта. Сезон гістарычных рэканструкцый у верхнім горадзе ў Мінску адкрыецца 18 мая. Кожную суботу каля мінскай ратушы будуць арганізоўвацца воінскія манеўры, знакавыя для беларускай гісторыі эпізоды, фотазоны і інтэрактыўныя пастаноўкі. Можна будзе ўбачыць асобныя элементы бітваў, якія адносяцца да напалеонаўскай эпохі, першай і другой сусветных войнаў. Адкрыецца сезон з полацкага княства. Арганізатары будуць старацца прытрымлівацца гістарычнай храналогіі, але гэта будзе залежыць ад традыцыйных дзён культуры розных краін. Гістарычныя рэканструкцыі будуць уваходзіць у праграму гэтых мерапрыемстваў. У мінскім музеі мініяцюр «Краіна міні» зараз праходзяць тэматычныя экскурсіі, прысвечаныя святу 9 мая. У час гэтых экскурсій можна будзе даведацца гістарычныя факты пра славутасці нашай краіны, што займаюць асаблівае месца ў гісторыі Вялікай Айчыны.
Таксама экскурсаводы раскажуць пра падзеі, што адбываліся ў тыя дні. Усяго ў калекцыі музея прадстаўлены больш за 30 архітэктурных аб'ектаў Беларусі у выглядзе макетаў і 3D-праектаў. На іх можна паглядзець у акулярах віртуальнай рэальнасці. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Італьянскія навукоўцы канчаткова даказалі, што Леанарда да Вінчы аднолькава валодаў як левай, так і правай рукой. Нядаўняе адкрыццё зроблена дзякуючы даследаванню аднаго з першых малюнкаў майстра. Каб даказаць, што Леанарда да Вінчы аднолькава добра валодаў абедзвюма рукамі, навукоўцы ўзялі эскіз пейзажу даліны ракі Арно і замка Мантэлупа, зроблены ў 1473 годзе. На адваротным баку малюнка яны ўбачылі невядомы раней накід. Навукоўцы таксама даследавалі надпісы з абодвух бакоў ліста. На адным аркушы ззаду і спераду мы бачым надпісы двух відаў, зробленыя Леанарда. Яны адрозніваюцца адзін ад аднаго. Адзін зроблены ў знакамітым стылі, яго можна прачытаць толькі ў люстэрку, а на другім баку напісана звычайным почеркам. Адкрыццё зроблена з дапамогай глыбокага навуковага і тэхнічнага аналізу. Ён пацвердзіў, што надпісы з таго і іншага боку малюнка зроблены адным чалавекам. Вынікі даследавання ўражваюць. Мы даведаліся, што Леанарда працаваў абедзвюма рукамі, а не толькі левай. Мы таксама даведаліся, што ён працаваў над гэтым малюнкам у два этапы. На адваротным баку намаляваны іншы пейзаж і постаці. Новыя веды аб да Вінчы атрымалі напярэдадні 500годдзя з дня яго смерці. Таленавіты мастак і вынаходнік памёр 2 мая 1519 года ва ўзросце 67 гадоў. У яго гонар ва многіх еўрапейскіх музеях праходзяць выставы і іншыя мерапрыемствы. У Вялікім тэатры Беларусі заўтра Анастасія. Самая громкая прэм'ера мінулай восені. Трэці ў Вялікім тэатры спектакль на нацыянальную тэму. Беларусь канца 15 стагоддзя ў пластычных вобразах стварылі народны артыст Беларусі Юрый Траян, ён адказваў за пастаноўку, заслужаны дзеяч мастацтва Вячаслаў Кузняцоў, аўтар музыкі, і дырыжор-пастаноўшчык Андрэй Галанаў. А вось за лібрэта адказваў Анатоль Дзялендзін. Ён жа быў і аўтарам сцэнарыя да фільма «Анастасія Слуцкая», дзе расказвалася тая ж гісторыя. Белтэлерадыёкампанія будзе праводзіць здымкі балету. Убачыць яго ў эфіры «Беларусь-3» можна будзе ў бліжэйшы час. Сачыце за праграмай перадач. Назаўтра ў эфіры тэлеканала «Беларусь-3» запланавана тэлеверсія юбілейнага вечара заслужанай артысткі Рэспублікі Беларусь Валянціны Карэлікавай. Ён адбыўся ў красавіку ў Белдзяржфілармоніі. Музыкант-выканаўца, збіральніца фальклору Валянціна Карэлікава шмат год адпрацавала ў ансамблях «Харошкі» і «Бяседа». Лепшая з творчасці, таксама сумесныя выступленні з сябрамі і калегамі глядзіце заўтра ў 15:20. Марина горка светлая, зорька, годы идут чередой. У сталіцы Арменіі Ереване з 16 па 19 мая будуць экспанавацца гравюры Напалеона Орды, а таксама кераміка беларускіх майстроў. Выстава арганізавана Нацыянальным гістарычным музеем у рамках Дзён культуры Беларусі ў Арменіі. Усяго ў Цэнтры народнай творчасці імя Шарамбіяна будуць прадстаўлены больш за 30 твораў. Акрамя гравюр, гэта будуць керамічныя і тэкстыльныя працы беларускіх мастакоў дэкаратыўна-прыкладнога жанру. У тым ліку манументальныя тканыя кампазіцыі Аллы Непачыловіч. Працягваецца сумесны праект тэлеканала «Беларусь-3» Беларускай акадэміі мастацтваў «Час кіно», які прадстаўляе выпускнікоў акадэміі і іх работы, што былі створаны падчас навучання. Госцем заўтрашняга выпуску стане Дмітрый Сарока. Адразу пасля інтэрв'ю з ім 3 працы: «Ілюзіяніст», «Яны жывуць небам», «Геаметрыя бездакорнасці». «Час кіно» у 23:10. Сложно с чем-то вообще сравнить, когда зрители, которые смотрят на то, что ты снял, испытывают то же самое, что ты в это вложил. І яшчэ, у гэтым годзе музей гісторыі Вялікай Айчыннай вайны адзначае юбілей. Напярэдадні гэтага свята мы сустрэліся з новым дырэктарам установы Уладзімірам Варапаевым.
Владимир Сергеевич, мы поздравляем всех сотрудников музея и весь белорусский народ с праздником Великой Победы. Именно здесь, в Музее Великой Отечественной войны, чувствуется, насколько эта тема интересна, насколько она близка нашим людям. Это один из посещаемых музеев. Каждый день людей сотни приходят, уходят под впечатлением. Замечательная экспозиция, которая вводит в эту страшную трагедию. Когда еще экскурсовод очень это все подробно, очень лаконично, с фактами доносит до людей. Смотреть без слез это нельзя. Сама экспозиция очень выстроена правильно. Она как бы динамически развивается. Каждый зал – ответ-вопрос, то есть постоянно идет движение. И когда мы попадаем в зал Победы, это как развязка всей экспозиции, хотя у нас еще 2 зала, современных зала, то люди очень переживают, воспринимают это все. Ну, конечно, это же героизм, это подвиг нашего народа. Не так давно вы возглавили музей. Успели ли к этому празднику, к 9 мая, уже внести какие-то свои предложения и что-то реализовать? Придя сюда, я посмотрел помимо экспозиции, какие можно песни, музыкальное сопровождение для того, чтобы оно дополняло, воздействовало на зрителя. Справа, когда мы заходим, есть экран. Сейчас на этом экране звучат песни. Это песни Великой Отечественной войны, где каждой песни идет видеоряд. Второе, у нас есть замечательный лекционный зал. И в этом зале мы сейчас будем уже проводить вечера композиторов периода Великой Отечественной войны, где мы будем рассказывать о этих песнях, которые сыграли тоже огромную роль в победе нашего народа. И в каждой выставке можно найти ту мелодию, которая, на самом деле, будет как лейтмотивом всего. Это вот тот случай, когда, слушая песни Великой Отечественной войны, ты непосредственно соприкасаешься с тем временем, и, естественно, ты воспринимаешь уже совершенно экспозицию по-другому. Потом планируем сделать фестиваль «Патриотические песни», молодежь до 15 лет, чтобы каждый год у нас состоялся гала-концерт. Не только в зале, но у нас прекрасный есть парк Победы, где будет площадка, и где вот именно гала-концерт пройдет уже на 9 мая. В этом году мы отмечаем 75 лет освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков. Какими мероприятиями будет отмечен этот год для Музея Великой Отечественной войны? Для музея, конечно, он будет насыщенным. Сама тема уже заставляет много чего сделать и показать то, что уже сделано в музее за это время. Конечно же, готовятся новые выставки. Помимо того, что мы показываем выставки здесь, проводим экскурсии, мы еще и выезжаем не только в городе Минске, но и за пределы. Помимо внутренних, у нас еще в поселке Станиково выставлена техника, которая стояла в старом музее. Мы там открыли одно из зданий, которое называется казарма. Сейчас мы открываем, это канцелярия начальника заставы. 9 мая – праздник Великой Победы. Чем он запомнится посетителям музея? У нас есть экспозиция, называется «Самолеты летят к партизанам». 2 самолета По-2 и Ил-2. Один – это транспортный самолет, другой – биоплан. Во время войны, конечно, Агром По-2 большую роль сыграл. Подвозили партизанам боеприпасы и продовольствие. На этом самолете вывозили раненых. Мы рассказываем о самом самолете, о его возможности, какую роль он сыграл на фронте. Проводим всевозможные анкетирования, разыгрываем призы, задаем вопросы. И тем самым мы входим, как говорится, в это время, чтобы представить, в каких условиях летали наши бойцы и побеждали. Спасибо, Владимир Сергеевич. И в этот праздничный день пожелаем всем народам только мирного неба. І на гэтым пакуль усё. Са святам перамогі вас. Заставайцеся на Беларусь 3.